Добрый день. Год стагоддзя БНР яшчэ не перакрочыў палову. Што найбольш важнае адбылося сёлета? Мясцовыя выбары і перабранне Пуціна, армянская рэвалюцыя і менскі дыялог як піар замежнай палітыкі Беларусі. Все гэтыя падзеі мы прыгадаем і абмяркуем у апошнім у гэтым сезоне выпуску «Зоны свабоды» разам з калегамі Дмітрыем Гурневічам і Юрыем Дракахрустам. Таксама у сённяшняй праграме. Голас свабоды. Бібліятэка свабоды, кнігі, якія мы прапануем. Напісанае застаецца. Кніжка «Як» пісалася як дапаможнік. Як быць беларусам? 100-гадовы юбілей БНР хіба што самая галоўная падзея году. Шматлікія публікацыі, новыя гістарычныя адкрыцці, гарачыя дыскусіі, 6 разагнанай міліцыі і шматтысячны мітынг канцэрт у Менску. Гэтак прайшоў юбілей незалежнасці. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Я гляджу ў неба, сердце б'ецца толькі думкай адной. Я гляджу ў неба, там шлях апошняй песні маёй. Гляджу я ў неба, побач з ёй лунае светлы анёл. Крыкну я ў неба, будь з намі, калі сюды прывёл. А, Дима, што засведчыла святкаванне 25 сакавіка? Ці стала гэтае свята сапраўды нацыянальным? Яно стала сапраўды нацыянальным і засведчыла, на мою думку, вялізны патэнцыял, які ёсць у беларускім народзе, нягледзячы на тое, што 24 гады, ўжо нават больш, все ж такі ён развіваецца ў вельмі абмежаваных умовах, якія вызначылі вось Александр Лукашенко, ягоны рэжым. І я пра гэта пісаў напярэдадні 25 сакавіка блог і магу толькі паўтарыць, што калі беларусам не забараняць быць беларусамі, это будуць цудоўныя беларусы, бо калісьці Ян Кабры сказаў, што калі беларуса прымусіць быць беларусамі, ну, будзе цудоўным. Не трэба прымушаць нічого, трэба проста дазволіць. І мы бачылі вось, як спачатку здавалася, это невялікая адліга напярэдадні 25 сакавіка, дазвалялі шмат што, і нават чыноўнікі пачалі ўжо за БНР выказвацца ўсе. І вось гэты канцэрт таксама паказаў, это быў ўсё ж такім пікам святкаванняў, але потым улада пабачыла, што ўсё пайшло вельмі магутна. Сапраўды, людзі хочуць гэтага, людзям это патрэбна. І гэта дошка, которая ніяк не завісне на тым будынку, дзе вясцілі БНР, гэта знак таго, што ўлада зразумела, што не, трэба ўсё ж такі абмяжоўваць, таму што ў гэтых людзей вялікі патэнцыял. І гэта БНР, гэтыя 3 літары, это вялікая сіла. І ўвогуле, як беларуская гісторыя, это то, што людзям сёння трэба ў Беларусі. От напярэдадні гарачыя спрэчкі вяліся напярэдадні гэтага святкавання. Ці варта арганізатарам пагаджацца на ўмовы гарадскіх уладаў у фармаце правядзення вот этого мітынгу, канцэрту. А, Юра, некалькі месяцаў прайшло. Вот это такое пагадненне паміж уладамі і грамадскасці, яно было часовым? Ну, так, відаць, все-таки часовым, але я лічу, што тыя людзі, якія пашлі на это кампраміс, а это сапраўды быў кампраміс, все ж таки зрабілі правільна, таму што 100 гадоў бывае раз на 100 гадоў. І вось в гэты дзень атрымалася магчымасць паказаць все ж таки, што за гэта, што гэта каштоўнасць не для купкі людзей, а для тысяч, магчыма, нават десяткаў тысяч. Эта картинка была і для беларускага грамадства, і для беларускай улады, каб яна не забывала, і для России, і для Захаду. Вот. І я лічу, што вельмі важна, што гэта адбылося, і гэта застанецца ў беларускай гісторыі, ну вот я б сказаў, на роўні з плошчамі. Вот 25 сакавіка, 18-го, это будзе і 1900, і 2018. Але што тычыцца далейшага, ну, я бы сказаў, што пакуль какие-то формы такія больш-менш інстытуцыйныя, гэта не увасобілася. В этом сэнсе, скажем, той же чарнобыльскі шлях прайшоў, ну, скажем так, сціпла. Вот. І в этом сэнсе, калі казаць вот пра агульны, як бы, фронт, скажем так,
то ўсё па-ранейшаму, а можа нават і горш. Пасля 25-го прагучалі гэтыя пагрозы, што больш ніякіх, так бы мовіць, спантанных акцый мы не дазволім. Пасля гэтага ў чарговы раз, правда, ўжо 7-й раз, не зарэгістравалі беларускую хрысціянскую дэмакратыю і прыдумалі чарговыя змены ў закон аб СМІ, якія, ізноў жа, так сказаць, накладаюць на СМІ удавку. Так што тут казаць пра нейкую лібералізацыю, нават непаслядоўную, не надта. Гэта, магчыма, і ўлада таксама зразумела нейкай сваёй падсвядомасцю, што ўсё-такі 100 гадоў бывае раз на 100 гадоў. Ну, от 100 гадоў раз на 100 гадоў, а мясцовыя выбары паводле раскладу. І паводле раскладу, і паводле сцэнару звычайнага ўладаў яны адбыліся і сёлета, і от машына фальсіфікацыі бездакорна спрацавала. Апазіцыя, ну, і ведаючы гэта, все роўна ішла на выбары, і вынік быў, все мы ведаем, які. Дзіма, ну, ці варта хадзіць на наступныя выбары, ведаючы гэтае все, вот наступны год? Парламенцкія выборы 2020 год. Хадзіць апазіцыі на выбары. Ведаеце што, я памятаю, калі я яшчэ быў юнаком, я заходзіў у сядзібу БНФ, і пасля адных з выбараў, памятаю, я туды зайшоў па некую газетку ці што, і прыйшлі хлопчыкі, можа там яны былі 5-6 клас, і якраз был пасля выбараў, яны пытаюцца, а можна яшчэ ўлёткі вас папрасіць там это сама, а некая дзяўчына стаяла за гэта такой, ну, барная стойка, як мы кажам, і кажа, хлопцы, прыходзьце праз 5 гадоў, калі будуць наступныя выбары. На выбары трэба хадзіць не кожныя 5 гадоў апазіцыі. Гэта праца фактычна штодзённая, а не вот раз на 5 гадоў лёткі раздаць. Я разумею, што гэта цяжка, нам, магчыма, проста за столікам тут гаварыць пра гэта, але калі ёсць арганізацыя, якая хоча быць ва ўладзе, яна павінна працаваць на гэта кожны дзень, а выбары гэта павінны быць такім пікам ужо актыўнасці. І на вялікі жаль, я не бачу вось на працягу гэтых вот паміж гадамі вялікай велізарнай працы таксама стваральнай. Я разумею, і умовы, і сілы вельмі слабыя таксама сёння ў беларускай апозіцыі, да ўсе апошнія 20 гадоў, бо сіла з іншага боку вельмі моцная. Але все ж таки ісці або хутчэй удзельнічаць у гэтых кампаніях палітычных, ну, канешне, варта. Трэба паказваць людзям, што ёсць альтэрнатыўная думка, што такія людзі яшчэ жывыя. Гэта можна назваць як заўгодна удзелам у выбарах, асветнай працай, але быць актыўным і таксама напярэдадні выбараў, калі ўлада штосьці там арганізуе сваё, не трэба проста ўпісвацца ў 100% у той сцэнарый, які ўлада ставіць, але без сумневу, на мою думку, варта выкарыстоўваць любую магчымасць, каб неяк да людзей даносіць сваю праўду, таму што людзі вельмі часта і ўжо забыліся, што такая пазіцыя існуе. Ну, напэўна, і забыліся, што і выбары мясцовыя прайшлі, ці што яны будуць. А, Юра, ну, все ж перад гэтымі выбарамі гаварылася і адчувалася, што, ну, нібыта нейкая лібералізацыя ёсць. Чаму яна на выбары не распаўсюджвалася? Ну, я думаю, што, калі казаць так канцэптуальна, то для ўлады гэта, што называецца апошні акоп, які яны здадуць у апошнюю чаргу. Яны могуць там дазволіць, не ведаю, грамадскую арганізацыю, яны могуць крышачку хватку як бы аслабіць на СМІ, яны могуць вот дазволіць там канцэрт раз на 100 гадоў. Вот. Это да. Але ўлада, нават фармальная, нават ніякая, нават мясцовая, не гэта як бы гэта сакральнае. Вот это не аддадзім. Хаця з іншага боку, дарэчы, вот я бы сказаў, што вот этот іх эксперымент уладаў, уж так сказаць, яны там, што называецца, самі дапамаглі, ці як інакш, але две дэпутаткі у палаце прадстаўнікоў, Канапацкая і Анісім, я б сказаў, што яны не згубіліся. Вот яны не сталі часткай вот той, так бы мовіць, шэрай масы, якая там заседае. Но, магчыма, таму і на мясцовых выбарах такіх не было. І в этом сэнсе грамадская, як бы, грамадская думка, ну, яна, в прынцыпе, гэта... Але зоркамі таксама яны не сталі. Што? Але зоркамі таксама яны не сталі. Паглядзім на з'езд АГП, чым ён скончыцца. Факт, што калі мы бачым на галасаванні, што две асобы супраць, мы ведаем, хто гэта можа быць, але па вялікім рахунку і не выкарыстоўваюцца, на мою думку, той патэнцыял або тыя магчымасці дэпутата, якія нават ёсць і абмежаваныя ў Беларусі, яны не выкарыстоўваюцца напоўніцу. Я не бачу, каб яны як-то актыўна шмат дзе ездзіць па сваіх акругах гэтых, але мне здаецца, у іх магчымасці інструмент нашмат больше, чым яны выкарыстоўваюць. Ну, давайте зменім тэму. Сёлета быў абвешчаны прысуд у справе журналістаў расійскага інтэрнэт-рэсурсу «Рэгнум». Падчас следства журналісты правялі за кратамі больш за год. Кожны з іх быў асуджаны на 5 гадоў пазбаўлення волі з адтэрміноўкай на 3 гады. Вось як гэта адбывалася.
Дмітрый, вот такое пытанне. Гэты прысуд, гэта абарона дзяржаўнай незалежнасці Беларусі, ці все ж гэта вот, ну так, парушэнне свабоды слова? Для мяне гэта абарона беларускай дзяржаўнасці. Я думаю, што нават тое кіраўніцтва, якое ёсць, якое прывяло да такой сітуацыі, што трэба бараніцца ад такіх людзей, яно гэта разумее ў пэўным сэнсе. Бо калі б такога не рабіць і дазваляць і лічыць, што гэта свабода слова, калі на твою дзяржаву плявузгаюць і адмаўляюць ёй праве на існаванне, гэта прыводзіць да таго, з чым зараз змагаецца Украіна, калі людзей забіваюць, калі акупуюць тэрыторыі. Я думаю, што лепш гэтаму супрацьстаяць, нават калі цябе могуць абвінаваціць у тым, што ты парушаеш свабоду слова, дэмакратыю, еўрапейскія каштоўнасці. Не, еўрапейскія каштоўнасці гэта менавіта вось нармальнае, камфортнае, бяспечнае існаванне эфектыўнай дзяржавы, а не тое, каб, не ведаю, гаварыць, абражаць, распальваць нянавісць і потым думаць, давайте вырашаць круглыя сталы, праводзіць, можа, мінскія дыялогі, ці што. Абсалютна патрэбны быў гэты прысуд, гэта была слушная справа. За мяккі, канешне, гэта быў прысуд, таму што паўтарацца такое, магчыма, і будзе далей, бо людзі бачаць, што, ну, так, посадили таких, а значит, нас садить не будут, бо их выпустили, в принципе, в зале суду. Юра, я хотела попросить вас параўнаць два прысуды, чым яны істотна адрозніваюцца, а можа, ў нечым падобнымі. Вот справа журналістаў Рэгнуму і справа Пальчыса. Ну, на мой погляд, яны все ж таки хутчэй падобныя. Я тут не згодны з Дмітрием, тому что свобода слова – это универсальная каштоўнасць. И это свобода, тым ліку, і непрыемнага для нас слова, агіднага слова и так далее. Я бы сказал, тут есть даволі просты, на мой погляд, крытэр. Гэта ці ёсць прямыя наступствы. Вот калі бы гэтыя спадары писали там, умовно кажучи, это уже будет поздно, Юрий, по наступствах оценивать, ведаете? Ведаете что? Вот это, так сказать, такое превентивное правосудие, что называется, да? Ну, так я бы сказал, что люди нашего кола, наших поглядов, ну, это, в принципе, 25 годов хлебают. Когда им так само кажут, ребята, вы подрываете стабильность, а завтра будет рака крыві за вас. И тому мы вас лепш зараз посадим. И, в принципе, адносно Пальчыса менавіта такая логика была. И он подрывал устои нашего цудоўнага, так сказать, нашу цудоўную стабильность. И это и подрывали. А вот. розница? Что? А розница тады ў чым? А розница в тым, што не трэба было судзіць ні тых, за слова. Я кажу, калі ёсць заклік, умоўно кажучы, Путин ведзе войска, калі ёсць заклік, я не ведаю, резать белорусов, да, это злочинство. А то, что штосьці можа привести до нечага, ну шмат что до чаго можа привести. Вот люди будут слухать. Поміж Путиным и людей, которые супраць Путина. Поміж ими нема симметрии, потому что Путин это война. Ну... А Пальчыс гэта не война. Справа ў тым, што я яшчэ раз кажу, права, яно мае характар універсальны. А не так, што для нашых будзе одно право, і нашим можна все, а ім нічога нельзя. Але Пальчыс пасядзеў, ніхто яго не вызваляў, ведаеце, не з белымі сцягамі не захоплівалі турму. Ён адсядзеў, выйшаў, вярнуўся. Пальчыс, калі... Ну так я супраць таго, каб судзіць Пальчыса, і супраць таго, каб судзіць этих людей. Вот моя позиция. За слово судзіць нельга, не варта. Цывілізаваная краіна гэтага не можа і не павінна рабіць. Гэта цывілізаваная краіна робяць усе на свеце. Ёсць мова варожасці, мова ненавісці ў кожным крымінальным кодексе. І нават у США, дзе ёсць там куча паправак. Я не ведаю про суды ў Штатах, чтобы там судили за тое, что люди скажут, я не ведаю, давайте мы вернемся в Британскую империю. Ну, вертайтесь. В Беларуси сам это не судится. Я говорю, давайте мы вернемся в Британскую империю. Меня зато Беларуси не посадят и не будут судить. А в Штатах вы вас параўноўваеце? Не будут. Коллеги, не тая причина, не тыя словы. Трагічная ремарка да вось гэтай дыскусіі пра свабоду слова. Расійскі журналіст Бабченко быў забіты на гэтым тыдні. Журналіст, які якраз гаварыў, быў фактычна забіты за тое, што ён гаварыў. Давайте мы поговорим про Россию и про выборы Путина. Гэтак дасціпныя людзі называлі сёлетнія прэзідэнцкія выборы ў России. Чаму Путин популярны ў России? Вось як адказвалі на гэтае пытанне мінакі на вуліцах Менску. Люди просто привыкли, напэўна, мець такого одного человека, моцнага лидера, як такі быццам император ці цар. Ну, вось. Хороший президент, настоящий, а люди обеспокоятся. Против войны, все ж кругом вот помогает в этой же Сирии, кругом. Везде он помогает, по-моему, все им довольны. Пропаганда по телебаченню.
там все каналы, Крым наш и так далее. Люди что, большасць людей, яны не думают, яны просто слухают и все. Им проще так, как сразу песок в землю зарыть и все. Голову в песок и все. Они ленивые, вот и все. Им лень что-то делать самим и все. Ну, как бы, просто если параллель с нашими выборами, то у кого не спрошу, никто не голосовал за нашего президента, а рейтинг у него большой. Дима, што абяцае Беларусі новы 6гадовы тэрмін Владимира Путина? Заўсёды небяспеку кожнага дня, бо мы ведаем, які Владимир Путин. З аднаго боку ён можа праводзіць алімпіяду, паказваць свету, якая прывабная Расія, які прыгожы горад Сочи, а пазней праз пару дзён захапіць Крым. Сёння ён можа абдымацца з Александром Лукашенком, Лаўроў можа прылятаць у Менск, яны будуць гаварыць пра ідэалогі, пра тое, што яны супраць вайны, змагацца за мір ва ўсім свеце, а заўтра яны могуць напасці і Беларусь захапіць, напрыклад. А могуць і не захапіць, яны могуць іншымі метадамі это рабіць. Мы ведаем, якая расійская дыпламатыя, мы ведаем, якімі метадамі яны дзейнічаюць. Паміж Беларусю і Расіяй няма мяжы. Гэта нічога добрага, скажам, напэўна, не прынясе Беларусі. Небяспека заўсёды застаецца. І я думаю, што горш сітуацыя яшчэ з тым, паколькі зараз як бы кола звужаецца вакол Расіі, санкцыі вводзяцца і абвінавачваюць там то ў збіцці самалёта, то чарговыя санкцыі там Трамп накладае на іх. І ў такой сітуацыі, канешне, яны будуць больш нервовыя, і вось гэта якраз такі для нас. Ну, не то, што кепскі знак, але перспектывы не вельмі вясёлыя стварае. Ну, будем спадзявацца, што мы таксама. І перспектывы эканамічнай падтрымкі таксама не вельмі весёлыя. Так яна ўжо абмежаваная да мінімуму, і я думаю, што тут Лукашенко разумее, шукаюць іншыя магчымасці. Толькі ўжо задалёка Лукашенко за 24 гады зайшоў у будаванні супольнай дзяржавы, саюзу, каб зараз з яе выходзіць. Юра, вот я хотела запытацца вас про такі момант. Падчас перадвыбарчай кампаніі Владимир Путин дэманстраваў новае ўзбраенне, новае сучаснае ўзбраенне. Як это расшифраваць? Гэта блеф, ці гэта рэальная пагроза вайной, ці гэта нейкі іншы знак? Ну, ведаеце, па-першае, это, конечно, я думаю, крышачку, ну, як заўсёды ў палітыкаў, гэта блеф такім дакладным сэнсе, фактычным, што, як высветлілася, не ўсе гэтыя ўзбраенні яшчэ як бы гатовыя, яны запушчаны ў серыю, так бы мовіць. Вось, не ўсе яны такія прыгожыя, як Путін распавядаў, это принципово не новое поколение зброі, это не тое, што вот там, я не ведаю, стрэльба супраць луку. Да, магчыма, сапраўды яны маюць нейкія дасягненні. Але калі казаць пра як бы сутнасць, то это, на мой погляд, такі стратэгічны блеф. В якім сэнсе, што мы вот этим всем вам па-вашым, мы вас напужаем, і мы ад вас атрымаем того, што мы хочам без вайны. Путин не збіраецца воевать, Путин не вар'ят. Але вот так вот шантажаваць, блефаваць, да, это он умеет. И менавіта гэтым ён вот этими своими картинками, так сказать, там ракеты до Флориды. У Чачні воеваў Путин, у Грузии таксама яго улада воевала, у Крыме таксама, у Донбассе таксама Россия. Дима, не зусім вар'ят, але напэўна вар'ят. Тое, што он показывал, гэта не для войны ў Чечні і нават у Донбассе. Ракеты во Флориду – это не Донбасс. Тым не менш, мы ведаем, што мяжа яго невядомая. Менавіта такую зброю. Ці была пачутая гэтая пагроза? Пачутая, безумоўна, была. Як бы ці адрэагаваў Захад так, як Путін хацеў, хутчэй не, чым так. Прынамсі, Злучаныя Штаты хутчэй не, чым так. Якім, уласна, все это ў першую чаргу адрасавана. Я памятаю, што Пентагон не то што раскрытыкаваў, але яны фактычна абясцэнілі гэтыя заявы Пуціна і сказалі пра тое, што гэта толькі дэкларацыя, заява пра тое, што яны магчыма зробяць і што ў Расіі няма такіх тэхнічных магчымасцяў. Хаця я тут не пагаджуся з Пентагонам у тым сэнсе, што у расійскіх людзей у Расіі вялікі патэнцыял адсутнасці страху смерці. І вот гэта таксама тое, што павінна нас таксама трымаць у тонусе пастаянна. Усяго іншага, у Расіі ёсць толковыя канструктары, што тут гаварыць, так сказаць, і казаць, што это ўсё як бы пацёмкінская вёска, думаю, што не ўсё. Усё не, але не толькі адсутнасць страху смерці, але ў вайсковага камандавання, кіраўніцтва Расіі заўсёды было адчування страху магчымых стратаў падчас ваенных дзеянняў. Ну, з іншага боку, калегі, мы бачылі, як бы бакі разышліся, прыгожа разышліся ў Сірыі у красавіку падчас бамбёжкі.
бомбавалі Асада. А расейцах, так сказать, ім далі магчымасць ціхенька сядзець на сваёй базе, іх ніхто там не чапаў. Так што, як бы, я бы сказаў, што камунікацыя паміж сталіцамі, яна ёсць, яна нікуды не знікла. Вось. І в этом сэнсе, як бы, бакі могуць балансаваць на мяжы, як бы, вялікай вайны, але дзе яна, яны ўсведамляюць. Пакуль, прынамсі. Беларуская цымбалістка са Смаргоні Наста Ванеева, выступаючы на ток-шоу на расійскім тэлебачанні, паправіла вядучага Максіма Галкіна. «Моя краіна называецца не Беларусія, а Беларусь». Ці папраўляеце вы людзей, калі яны называюць нашу краіну Беларусія? Спыталіся нашыя корэспандэнты ў менскіх мінакоў. Ее зовут Беларусь, а не Белоруссия, поэтому я за второе название, именно, то есть за первое, за Беларусь. Калі нехта кажа Белоруссия, вы выпраўляеце гэтых людей? Поправляете? Я не слышала уже давно, честно говоря, чтобы так говорили, да, Белоруссия. Беларусь. Ну, это общепринятое название нашей страны. Вот. Но этим грешат обычно россияне, они называют Белоруссию. Украинцы, по-моему, называют Беларусь. А часто даводится чуць, что люди кажут Белоруссия? Вельмі часто, особливо это в университете. И где-то знаходишься в магазинах, тоже люди говорят Белоруссия. Конечно, исправляю. Это неграмотность. Я ненавижу, когда россияне там пишут в сети «Белоруссия», считают своей страной. Но это, конечно, неправильно все, я считаю. Я бы сказала, што Наста Ванеева годным чынам прадставіла ў замежжы ў Расіі сваю краіну. А вот спробай палепшыць імідж Беларусі ў свеце называлі аналітыкі і травеньскі форум «Менскі дыалог». Гэта была самая маштабная ў сучаснай Беларусі міжнародная канферэнцыя і па колькасці ўдзельнікаў, і па якасці, і па ўзроўню экспертаў. Юрый, ці дасягнулі арганізатары чаканага жадаемага выніку? Ну, до пэўнай ступені так. Хаця тут які можа быць вынік у экспертнай канферэнцыі. Ну, эксперты сабрались, паговорили і як бы раз'ехались. Але як бы, ну, зразумела, што такога кшталту канферэнцыі, такога кшталту форумы, ну, яны як бы ствараюць пэўныя настроі, пэўныя атмасферу. Хаця вот літаральна на гэтым тыдні як бы пэўны такі вынік, магчыма і практычны, атрымаўся. Адбылася тэлефонная размова паміж Лукашэнкам і прэм'ер-міністрам Аўстрыі. Яны, дарэчы, форум паабмяркоўвалі і Лукашэнку запрасілі в Аўстрыю. Ну, ему не так часто доводится ездить по всяким, так сказать, такого кшталту, так бы мовить, запросинам. Але, ведаете, я бы сказал еще про одну, как бы, магчимость, про которую уже вскосно вот сказал Дмитрий, что, как бы, ну, Путин никуда не поделся. И планы у него могут быть разные, могут быть такие, могут быть всякие. Так вот, в этом сенсе, ну, принамсі, есть пытание. Вот это, так бы мовить, одежа там миротворца, поставщика бяспеки Лукашенки. Вот когда у него эта одежка есть, он хутчэй адмовіцца ад розных прапановаў там про авиабазу, про яшчэ что-нибудь. Ці калі ў яго этого не будзе. Вот я думаю, что як бы пакуль ён сам для себе, для Заходу гуляе ролю, что я миротворец, ён хутчэй скажа: не, Владимир Владимирович, вы знаете, мы ж тут посередник. Что же вы хотите? Какая база? Так что я думаю, что пэўны механизм, хай такой психологичный механизм, есть, потому что ніколі не трэба забывать, что есть у нас наш великий брат на ўсходзе. Ну, в інтэрв'ю «Свабодзе» эксперт фонду Карнегі Балаш Ярабі казаў пра тое, што апазіцыя страціла манаполію на кантакты з Захадам. Ну, вось і канферэнцыя, это запрашэнне зараз у Аўстрыю, ну, са сведчанняў гэтага, і што ўнутраныя перамены ў краіне, паводле Ярабіка, это як бы ў інтарэсах самой улады, яна гэта ўсведамляе. Ці вы згодныя з гэтым меркаваннем? Ну, пачнем ад манаполіі, я не думаю, што страціла. Такія самыя, ў прынцыпе, адносіны ўзровень, як ён быў раней, і калі я прачытаў пра Аўстрыю, трошкі усміхнуўся і падумаў сабе, чаму заўсёды Аўстрыя? Кожны раз, калі хтосьці ўцякае нейкі там Фірташ, ці хто з Украіны, бяжыць у Аўстрыю, калі Лукашенко робіць аперацыю, ён ляціць у Аўстрыю, калі Лукашенко запрашаюць у Еўропу, ён ляціць у Аўстрыю. Тут вялікае поле для публіцыстаў, каб это патлумачыць, а я сваю думку маю, не
хачу я агучваць публічна. І другое ваше пытанне датычылася таго, што ўлада зацікаўленая ў пераменах. Калі б улада была зацікаўленая ў пераменах, яна б іх праводзіла. Улада зацікаўленая ў стварэнні, скажам, такое, ведаеце, вот такого уражання, што яна праводзіць перамены, каб здабыць на гэтым пэўны свой патэнцыял, не патэнцыял, а хутчэй, ну, ведаеце, грошы ў такім практычным вымярэнні, таксама, каб павялічыць, палепшыць свой імідж у Еўропе. Вядома, што зараз все-таки яны праводзяць палітыку быццам бы шматвектарнасці, але пра якую ўвогуле міратворчасць, пра які дыялог, мінскі пляцоўку для перамовы можна гаварыць, калі Беларусь гэта саюзнік нумар 1 дзяржавы, якая вядзе вайну пад нашым бокам. Это просто нонсенс для меня асабіста. Але тым не менш, вот эту піар-акцыю можна ўжо на першым ўражанні назваць паспяховай? Як піар-акцыя, яна для Лукашэнкі, напэўна, была паспяховай. Прыехалі, в прынцыпе, ўплывовыя людзі, разумныя людзі, паехалі, скажуць, перададуць думку, што, ну, прыйшоў Лукашенко, там, вот, прыгожа гаварыў. Бо сапраўды гаварыў, не кепска, там няма пра што спрачацца, што так, вайна нікому не патрэбная, што мы, беларусы, супраць вайны, да ўсе за тым згодныя. Пытанне, што ты канкрэтна робіш для таго, каб вайны не было. Ты сёння саюзнік нумар 1 этой дзяржавы, ты не судзіў, што ты не памятаю вялікіх слоў магутных супраць гэтай вайны. І это такое вот туды-сюды. Я разумею ситуацию Лукашенко. Он сам себе ее загнал. Зараз, магчыма, он хотел бы что-то изменить, але кажуць, кто же ему даст? Ну і вось нарэшце давайте паговорым пра рэвалюцыю ў Арменіі. За лічаныя тыдні пад ціскам шматтысячных вулічных пратэстаў сышоў у адстаўку прэм'ер Серж Сарксян. І парламент, у якім большасць належала ягонай партыі, абраў новым кіраўніком ураду лідара пратэстаў Нікола Пашыньяна. Ці можа ў Беларусі змяніцца ўлада такім самым чынам, як у Арменіі? Меркаванне Меншукоў. Я спадзяюся, што такой варыянт магчымы, але мне здаецца, што гэта гісторыя не пра Александра Лукашенко. На мой погляд, ён павёў бы себя по-іншаму і ужыў бы сілу. Я думаю, что не, потому что белорусы, они, в принципе, не готовы выйти вот так и отстоять за свою незалежность, за свободу. Я думаю, что нет, невозможно. Ну, хоть это и скептически как-то звучит, но если мы пытались как-то даже не мирно это что-то поменять и ничего не дало никаких результатов, я думаю, что просто стоянием мы точно ничего не добьемся. Ну, я считаю, что, честно говоря, сейчас нет, потому что народ у нас довольно инертный, и власть как бы тоже не особо стремится что-то менять. Просто еще недостаточно недовольны, может быть. То есть пока еще могут терпеть, поэтому как бы и не выйдут. А Дмитрий, як вы мяркуеце? Я б не сказала напалохала, а ці прымусіла панервавацца вось гэтая мірная змена ўлады ў Арменіі Александра Лукашенко? Напэўна, прымусіла. Ён пра гэта не раз даваў знаць і падчас канферэнцыі, адказаў журналістам, нават калі не пыталіся пра гэта, ён пра гэта гаварыў. А мяне найбольш што ўразіла, калі ён паехаў у адзін з раённых цэнтраў, гэта былі Жыткавічы. І ён нават старшыні там райвыканкаму, чыноўнікам, такім вертыкальчым казаў, што вот можа пачацца, вы адказныя будзеце, потому што вот калі вы з людзьмі не умееце гаварыць, тое-сёе, то людзі будуць супраць, будуць як у Арменіі. Зразумела, это смешна гучыць у краіне, дзе, ў прынцыпе, ўсё вырашаецца абсалютна амаль што ўсё адным чалавекам, які як бы вырашае павестку дня, стыль паводзінаў. Тым не менш, вот нават мы бачылі, як ён сустракаўся з Пашыняном, так? Но відаць, што цеплыні асаблівай паміж імі не было. І я памятаю, не ведаю, ці гэта змянілася, прынамсі, вот, здаецца, учора яшчэ, ці там некалькі дзён таму, калі і Арменія і Азербайджан святкавалі 100-годдзя, то Лукашенко павіншаваў. Азербайджан Арменію не павіншаваў, што, ў прынцыпе, вельмі прыкра і сумна і сорамна павінна быць для кіраўніцтва краіны такой, як Беларусь, для якой Арменія ніколі ворагам не была. Але я думаю, што тут таксама нейкі псіхалагічны момант, магчыма, ён яшчэ чакае, што будзе далей, ўсё ж такі выбары яшчэ сапраўдныя ў Арменіі напярэдадні былі адны выбары прэм'ера, але другія больш важнейшыя, гэта парламенцкія новыя. Юра, які самы галоўны урок Арменіі для Беларусі? Ну, самы галоўны урок Арменіі это той, што, як той казаў, народ мае значэнне. Вот ёсць сістэма, вот здаецца, што яна, так бы мовіць, все кантралюе. Вот, ну, літаральна як казачны сюжэт, вот з'яўляецца адзін чалавек, які ідзе там лезні в вёску, так сказаць, у лес, і выходзіць з этого лесу, і за ім ідзе натоўп народу, і літаральна там за тыдзень кіраўнік гэтай ўсёй, так бы мовіць, уладнай сістэмы вот, кажа, што Нікол меў рацыю, а я не.
і нават тыя, так бы мовіць, рэшткі гэтай сістэмы, якія яшчэ застаюцца ў парламенце, і яны фактычна галасуюць за гэтага чалавека, яны яго робяць як бы першым чалавекам. Дарэчы, Лукашенко калісьці гэта ведаў. І я памятаю, перад выбарчай кампаніяй у 94-м годзе я браў яго інтэрв'ю для «Свабоды», і ён сказаў, я яму кажу, ну вот там дзяржаўная сістэма, так сказаць, кебеч. Он кажа, вот убачыце, будзе эта машина дзяржаўная валяцца в кювеце, і колы будуць круціцца. Юра, як вы мяркуеце, Лукашенко здольны прызнаваць свае памылкі, вот як это зрабіў Сарксян зараз? Ці можа ён вот так сказаць, што я не меў рацыі? Это залежыць ад сітуацыі. Думаю, што ён, конечно, не настроены на гэта, але думаю, што і Сарксян, можа быць, за паўгады да гэтага ему в галаву не прыйшло, што так могут быть падзеі развівацца. Ну, я яшчэ б сказаў, што, на мой погляд, яшчэ важны урок для Арменіі, што яна часткова разбурае вот эту беларускую мантру. Ой, якая заваруха пачнецца, будзе Майдан, будзе Нябесная сотня. Не абавязкова. Армяне, вот, так сказать, браты не менш, чым украінцы. Но можна і без Небесной сотні. Можна і інакш. І я думаю, што это даволі важны таксама урок. Армяна просто пашанцавала, што іх прэм'ер і прэзідэнт не так моцна любяць уладу, і мігалкі на машынах, і перакрыццё праспектаў, як Александр Лукашенко. Ну, але яшчэ, магчыма, і народ іншы таксама. Ну, як, Юра, вы кажаце, народ мае значэнне. Прага людзей да свабоды неадольная. Яна вяла да мэты 100 гадоў таму бацькоў-заснавальнікаў Беларускай Народнай Рэспублікі. Сёлета яна вяла армянскі народ. І ўрэшце яна перамагае. Такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы з Дмітрыем Гурневічам, Юрыем Дракахрустам думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам. Шановныя гледачы, мы працягваем знаёміць вас з унікальным праектам, кнігамі, якія выходзяць у бібліятэцы «Свабоды» на падставе нашых перадачаў. Іх можна замовіць на сайце «Свабоды» адразу пасля выхаду, знайсці ў нацыянальнай бібліятэцы і заўсёды на сайце «Свабоды» у папулярных фарматах для чытання. Сёння мы пазнаёмім вас з кнігай Сергея Дубаўца «Як», рэжысэр Александр Матафонаў. Як? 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 Я б, відаць, взяў, падзяліў гэтыя ўсе тры знакі і спачатку, напрыклад, выкінуў літару К. Трымалася б я. Ці К і пытальнік. Трымалася б я. Потым бы я выкінуў там літару Я, застаўся б пытальнік. І таксама як бы вялікая форма. Я б взяў і верхнюю вот эту вот частку пытальніка таксама выкінуў. Засталася б кропка. А потым бы взяў і склаў новы знак. І атрымалася б я і кропка. І атрымалася б як у поглядзе аўтара. Я з кропкай. Толькі такі аўтар у стане напісаць кнігу, якая замест дубовых запытаў «Хто вінаваты?» і «Што рабіць?» задае магічнае і музычнае, такое неістотнае і такое біблійнае, галоўнае для свабоды, вайны і кахання пытанне «Як?». Кніжка «Як» пісалася як дапаможнік. Як быць беларусам? Работа быць беларусам праяўляецца ў паводзінах чалавека, а таксама ў яго адносінах да ўсяго на свеце. Да мінуўшчыны, да палітыкі, да прыроды, як ставіцца да выбараў, як ставіцца да беларускай мовы, як ставіцца да тых, хто зневажае нашу краіну. Дубаўца заўсёды цікава чытаць, таму што ён, як это кажуць, часамі неправільны. І вот гэта неправільнасць ягоная, яна заўсёды цікавая. Азбука паводзінаў Сергея Дубаўца – это бясстрашнае эсэ пра мадэлі сучаснай этыкі. Пытанне «Як?». І адказвае на яго як чалавек, які любіць. Так, як ты хочаш. Так, як ты можаш. Так, як найлепш.